Кніга псальмаў, псальм 101. Давідаў, псальм. Буду спяваць пра міласэрнасць і суд. Буду табе, Господі, псальмы спяваць. Буду асэнсоўваць на шляху бязгрэшным, калі ты прыйдзеш да мяне. Буду я хадзіць у беззаганнасці сэрца майго, пасярод дома майго. Не стаўлю перад вачамі маімі учынак нячысты. Ненавіджу я таго, хто ўчыняе крывадушныя справы, не дакранаецца да мяне. Сэрца заганнае аддаліцца ад мяне. Не спазнаю я ліхадзейнага. Хто за вочы абгаворвае бліжняга свайго, такога праганю. Ганарыстага вокам і пыхлівага сэрцам, такога не пацярплю. Вочы мае да верных зямлі, каб сядзелі яны побач са мной. Хто ходзіць шляхам беззаганным, той будзе мне служыць. Не будзе жыць у доме маім той, хто праяўляе пыху, хто гаворыць зманліва, не будзе стаяць перад вачамі маімі. На досведку буду праганяць усіх грэшнікаў зямлі, каб выкараніць з горада Господава усіх тых, што чыняць несправядлівасць.